Жудасная трагедия. Обычный эксцесс с кем не бывает. Национальная катастрофа. Внештатная ситуация. Компартия – злочинцы. Государство зрабіло все, что могло. Медикаментов няма. Лячыцца можно водкой. Забрудженная пятая частка Беларуси. А где тая радыацыя? Где, покажите? Ці можна было зменшыць наступствы чарнобыльскай катастрофы? Якія яны наступствы? І хто виноваты? На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Чарнобыль – найбольшая беларуская катастрофа 20-го стагоддзя. Не верите? У зоне забруджання апынулася 3600 населеных пунктаў, 27 гарадоў, дзе пражывала больш за 2 мільёны чалавек. Гэта пятая частка беларусаў. Нават пасля высялення ў гэтых раёнах далей жыло больш за 1 мільён людзей. І гэтая зараза працягвае забіваць, яна нікуды не падзелася. Ніколі не думалі, што чвэрць беларускага лесу забруджаная. Гэта я не кажу пра зямлю, ваду, жывёл. Гэта я не кажу пра людзей. Толькі выпадкаў раку у нас стало ў 2-3 разы болей. Цэлае пакаленне вырасла пад чарнобыльскай зоркай. Гэта тыя, хто нарадзіўся пасля 86-го году. Гэта гісторыя пра людзей, якія засталіся сам-насам з бядой. Дзяржава іх кінула. Чорнобыль не першая авария, звязаная з радыацыяй у СССР. У 1957 годзе была катастрофа на заводзе «Маяк», ці Кыштымская катастрофа, у закрытым горадзе Челябінск-40. Адмовіла сістэма ахалоджвання і выбухнула ёмістасць з высокарадыоактыўнымі адкідамі. Па моцы, амаль як Фукусіма, пацярпелі сотні тысяч. Колькі дакладна, ніхто ніколі не скажа. Былі і іншыя аварыі. Як на заводзе «Красная Сомова» ў Горкім у 1970 годзе. Выпрабоўвалі рэактар для атамнай падводнай лодкі, а ён ляснуў. 1500 завадчанаў адправілі яго тушыць, а пасля «ідзіце па дамах, спіце». Людзі на хаду паміралі. Да сёння мала хто дажыў. Та гісторыя пра дзяржаву, якая хапалася за ўсё. Ракеты, турбіны, ледаколы, рэактары, космас, мір ва ўсём міры. А забывалася пра самую дробязь, пра людзей. «27 красавіка 1986 году, 9:30 раніцы. Супрацоўнікі атамнай электрастанцыі ў Форсмаку, Швецыя, выяўляюць небывалае павышэнне радыёактыўнага фону. Менавіта гэтае паведамленне прымусіла савецкія ўлады скрозь зубы загаварыць пра аварыю на Чарнобыльскай АЭС, якая адбылася за дзень да гэтага. Але як загаварыць? У 9 вечара таго ж дня ў выпуску навінаў савецкага ТБ прайшла навіна пра здарэнне ў Чарнобылі. Ну і далей прымаюцца меры па ліквідацыі, усім ужо аказаная дапамога, створаная ўрадавая камісія. Нічога страшнага. Яшчэ праз пару дзён ТАСС абверг інфармацыю заходніх крыніцаў, маўляў, без панікі, усё нармальна, бо наперадзе 1 май. Усім трэба выходзіць з плакатамі пра тое, што савецкі народ ідзе правільнай дарогай, дарогай у нікуды. Сама аварыя на ЧАЭС у ноч з 25 на 26 красавіка 86 здаецца распісаная па хвілінах. Як падала магутнасць рэактара, падаў ціск у барабанных сепаратарах, як рэактар дайшоў да 120-разовай магутнасці і адбыўся выбух, які сарваў тысячатонную накрыўку, як гарэў і плавіўся графіт. Усё гэта гучыць як нейкая навуковая фантастыка, але гэта праўда. А вось тое, што адбылося пазней, як пажарнікі тушылі гэта ўсё без сродкаў абароны, засыпалі пяском, а самі хадзілі ў марлевых павязках, адмывалі машыны забруджанай вадой, выхарквалі лёгкія. Пра тое, як дзецям не давалі нават звыклы ёд, бо навошта? Пра гэта ўсё не распавядалі, бо ўсё пад кантролем. 29 красавіка 86 праграма «Время» паведаміла пра гібель 2 чалавек. 2. А ведаеце, калі адазваўся Гарбачоў? Праз 3 тыдні, 14 траўня. Благодаря принятым эффективным мерам сегодня можно сказать,
Худшее позади. Наиболее серьезные последствия удалось предотвратить. А краіны захаду, згодна Гарбачову, спецыяльна нагнетаюць атмасферу, згушчаюць хмары. Чорны дождж. Чулі пра такое? А вы і не павінны былі пра такое чуць. У першыя дні пасля выбуху і выкіду радыяцыі вецер дзьмуў пераважна на паўночны ўсход, на Варонеж, Ніжні Новград, Яраслаўль, а галоўнае – на Маскву. Што рабіць? Быў такі маёр авіяцыі Алексей Грушин. І ён расказваў, як некалькі разоў падымаўся ў паветра над Беларуссю, каб расстрэльваць хмары снарадамі, напоўненымі йодам срэбра. Каб дождж выпаўніў Расеі, а ў нас, у Беларусі. Масква заўжды адмаўляла гэты факт, але сам Грушин быў сярод іншых узнагароджаны за мужнасць як ліквідатар аварыі. То бок, чалавечае жыццё ўсё ж мае нейкую цану, нават у Савецкім Саюзе. Толькі што цана мужчыны, жанчыны, дзіцёнка з Менску ці Гомеля не роўня цане жыцця масквіча. Так атрымліваецца. Калі мы кажам пра чарнобыльскую трагедыю, то варта казаць не пра адну, а адразу пра дзве катастрофы. Першая тэхнагенная. Рэактар выйшаў з-пад кантролю. Хаця раней яшчэ ў 82 годзе на Чарнобыльскай АЭС ужо быў касяк. На першым рэактары часткова расплавілася актыўная зона. Але пра тое, канешне, ніхто не ведаў, бо навошта? Праз 4 гады выбухнуў 4-ты рэактар. Ён папрацаваў, атрымліваецца, менш за 2 гады. Гэта пра тэхналагічнасць і бяспеку вытворчасці ў СССР наогул. Але другая катастрофа чыста палітычная. З тэхнікай яна не мае нічога агульнага. Гэта гісторыя пра наўмыснае замоўчванне інфармацыі. Пра спробу схаваць шыла ў мяху, а раптам ніхто не заўважыць. Дзень за днём у прагнозах надвор'я паказвалі рух атмасферных франтоў. Хто ж ведаў, што гэта радыёактыўныя хмары і ядуць яны на Менск, туды, дзе вось-вось маюць адбыцца першамайскія гулянні, маёўка. Чаму ж не сказаць людзям? Бо пачнецца паніка. Так казаў Гарбачоў пазней у інтэрв'ю часопісу «Аптыміст». Сама назва часопіса «Аптыміст» ужо гучыць як злая іронія. Наогул, у той час чалавек мог атрымаць інфармацыю усяго 2 сродкамі. Сродак першы – чытаць афіцыйныя навіны паміж радкоў і рабіць выснову. Ну і другі сродак – слухаць голас Амерыкі. Уявіце, што нават інфармацыю ад ліквідатараў з першых вуснаў не заўжды адгукалася, бо яны, самі ліквідатары, часта не разумелі, што адбываецца і куды іх кінулі. Ціха, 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 ціха. Табе нельга размаўляць. Ты лепей маўчы. Ляжы і маўчы, бо гаварыць табе шкодна. О, помолчи. А я не хочу молчать. Молчи, молчи, поговорить хочу. Добра. Давай пагаворым. Ваенны, так? А? Прапорщик. 28 мая посадили нас в машины. Что, куды, не сказали. Повезли, высаживать. Все, короче. Выконывайте свой гражданский воинский долг. Што рабілі? Дезинфекцию. Там. Мышхембат, туды его. Ну и в околицах так само. Сдымали дахи домов, лоты, стены. Пожарные машины дороги поливали. Ведаешь, чем? Нет. Звычайным пральным порошком. Что он змые. Что мы там змывали? Ясно, Кто не ведая. ясно, ясно. Ясно. Тебе ясно, мне не ясно. Зерн здымали, возили в некий могильник. Землю у землю закопали. Подъезжали близко, 1,5 километра до самого реактора. Страшно было? Мы на УАЗиках
Там нават рухавікі захлёбываліся. 12 гадзін працуеш, 12 гадзін ізноў пасля сну. Салдацік пытае, а выйсці можна? Я ў радыё дублюю, а камбат: сядзіце ў машынах. Ты машыны? Понять, что мама дорогая. Ну, былі ж нейкія сродкі абароны, правда? Конечно. Мы ж хімбат туды яго. Марлевыя павязкі, рэспіратары. Той рэспіратар дыхаеш туды-сюды. І ён уже чырвоны. У мяне нават крыжык срэбны пачарнеў. Я яго націраю, а дзень-другі ён зноў чорны. Дзіва. Ну, былі ж нейкія прыборы, дазіметры, правда? Канешне. Але калі там усё зашкальваць пачало, іх прыбралі. Сказалі, што неспраўны, нават са складоў прыбралі. А так пону норме. Ну, а начальство, яны ж былі ў курсе, правда, усе? Конечно. До нас начальник нейкі шпак прилетаў з Москвы на верталёце. Пахадзіў, пабрадзіў туды-сюды, важны. Руку нават нікому не паціснуў. Ведаеш чаму? Чаму? А яму страшно было. Я гэта потым зразумеў. Што? Што ты зразумеў? Яны нам казалі нічога. Панікі не было. Паніка была ў іх там, у Москве. Яны баяліся больш за нас. Не баяліся то. Мясцовыя бабкі з малаком, яны да нас: піце, дзетачкі, піце! Як рацыя, якая рацыя? Няма ніякай рацыі, кажуць. А дзе яна, пакажыце? Нельга табе размаўляць. Гаварыць табе нельга, шкодна. Шкодна гаварыць, ты ляжы лепей і маўчы. Добра? Давай сюды крыжык. Крыжык свой здымай. Я пачышчу, табе на абыходзе прынясу. Ну, бывай. Правительственное задание выполняем с честью. Все улыбаются, все довольны. Водку не продают. Вообще в Москве такой слух был. Хто яны? Ліквідатары аварыі на ЧАЭС. Пажарныя, вайскоўцы, медыкі, партызаны. Ну, тыя, каго выклікалі ў ваенкамат на зборы, збірайся, маўляў, паехалі. Што, куды, наколькі гэта небяспечна, ніхто не тлумачыў. Магчыма, баяліся масавых адмоваў, бунту, а можа і самі не да канца разумелі. Было і такое. Едзе чалавек на 3 месяцы, а праводзіць там 9. Бо на яго забыліся. Бо асабістая справа ў дывізіі, а пасылалі з палка. Полк думаў, што справа ў дывізіі, дывізія, што ў палку. А ты давай исполняй долг. Гэта ж не толькі праца каля рэактара, але і дэзактывацыя жылых будынкаў, вываз людзей. А людзі па вёсачках наогул нічога не разумелі. Не хочам мы вашай актывацыі. Што вы нам жвірам гарод спаскудзілі, як там цяпер цыбуля ўзыдзець? Дзіва, але некаторыя спрабавалі трапляць туды па другім разе, самі. Каб захаваць заробак, кармёжка 3 разы на дзень, маглі з барскага пляча і чырвоную рыбу з'есці. Дзе так яшчэ паясі ў галодным-то саюзе, дзе спрэс адныя чэргі. А здароўе? Што там здароўе? Не жылі добра, не варта і пачынаць. Лячэнне? Во вам гарэлка, лячыцеся. Кажуць, памагае выводзіць радыяцыю з арганізму. А чаму так? Бо кошт чалавечага жыцця мізэрны. Нават спецвопратку ліквідатараў спрабавалі праць у пунктах спецапрацоўкі. Выпралі, насі далей. Бо кожная рваная спецоўка мае інвентарны нумар. Яна на ўліку, яна нечага каштуе. А чалавек? Што ён каштуе? Бабы яшчэ нараджаюць, праўда ж?
Ліквідатары – гэта таксама жанчыны. Медсёстры, напрыклад, паварыхі, лабаранткі. Везлі аўтобусамі з усёй Беларусі. Цікава, жанатых мужикоў до 30 год маглі адправіць дамоў. А вось жанчын военнообязанных не пытаўся ніхто. Ёсць дзеці, няма, замужам, не замужам. Былі, канешне, хітрыкі. Спытаюць, хто цяжарны? Кажаш, я. І гэта шанец выскачыць. А там нават гінеколага не было, паверыць, не паверыць. І вось вязуць себе ў Брагін і супакойваюць. Тут радыяцыі няма, радыяцыя там, далей, тут не страшна. А нехта ехаў і ў 30-кіламетровую зону на самы край. Часам да аўтобусаў з жанчынамі выходзілі ветэраны вайны. Казалі, можна на вас паглядзець? Мы даўно не бачылі дзяўчат у форме. Бо гэта ж, як быццам вайна вярнулася. Зноў вайна. Толькі не бачна, з кім, дзе фронт, дзе вораг, хто ён. А што там будзе з табою далей? Каму цікава? Вострая форма промневай хваробы. Мыеш валасы, а яны ў цябе ў руках застаюцца. І ў тазіку. Анкалогія, разбурэнне імуннай сістэмы. Быў такі тэрмін «чарнобыльскі снід», калі арганізм проста перастае змагацца за жыццё. Ну і далей катаракта, праблемы з памяццю, сном, нават мовай, калі галава баліць да ванітаў. А калі ты ўсё ж такі вырашыш мець дзіця пасля ўсяго гэтага, то рызыкуеш, моцна рызыкуеш. Але і пра гэта людзі дазналіся толькі потым. Кажуць, што ў першыя дні і нават месяцы пасля катастрофы савецкае кіраўніцтва не да канца асэнсоўвала маштаб трагедыі. Уявім на хвілінку, што сапраўды не асэнсоўвала. Але давайце змадэлюем сітуацыю. У кіраўнікоў палітбюро ёсць поўнае разуменне маштабу бяды. Нешта б змянілася? Ці паводзілі б яны сябе па-іншаму? Канешне, не, бо як гэта адмяніць 1 мая ці 9 мая? Гэта ж не проста свята, гэта ідэалогія, скрэпа, тое, на чым трымаецца ўвесь савецкі строй. Як гэта савецкі чалавек, які будаваў Беламорканал, асвойваў Калыму, падымаў цаліну, перамог фашызм, паляцеў у космас, як гэта ён не выйдзе з плакатам на 1 мая? І-з-за чаго? За нейкай там аварыі? А праз год жа яшчэ і 70-годдзе вялікага кастрычніка, дык што, яго, можа быць, адмяняць? Была традыцыя класці на алтар пабудовы міфічнага камунізму неверагодныя ахвяры. Ахвяры, з якімі ніхто не лічыўся. Гэта і ёсць кошт велічыя, кошт права з гонарам называць сябе грамадзянінам вялікай краіны, на якую нібыта глядзіць з захапленнем увесь свет. Калі б нават у СССР здарылася эпідэмія чумы, тыфу, эболы, усё што заўгодна, людзі ўсё адно мелі б маршыраваць у светлую будучыню 1 мая, паказваць усяму свету прыклад, гучыць бадзёра, але па факце савецкі строй выхаваў у насельніцтва вымушаную бездапаможнасць, залежнасць ад сістэмы, дзе ўсе рашэнні за цябе ўжо прыняты. Думаць не трэба, трэба толькі выконваць тое, што скажа партыя, бо партыя наш рулевой. Пожалуйста, ваша жена знает, где вы? Знаю. Ну, как вы думаете, волнуется? Конечно, волнуется. И дочка волнуется, и внук волнуется. Ну, что ж сделал? Надо так надо. Давай паразважаем. Калі б усё ж такі палітбюро прыняла патрэбныя меры, калі б яны рабілі тое самае, але асэнсавана, хутчэй, больш эфектыўна, то бок і людзей з забруджаных раёнаў адсялілі б, і дэманстрацыі б адмянілі, і, не ведаю, дзіцячыя пляцоўкі б зачынілі, бо ў Германіі ж, напрыклад, зачынілі акурат у той перыяд, дзе мы, а дзе Германія. Ну вось, што, нельга было так зрабіць? Напэўна, можна, але тады Савецкі Саюз перастаў бы быць Савецкім Саюзам. Прычым цікава, адсутнасць праўдзівай інфармацыі падавалі пад соусам заботы о гражданах, каб панікі не было. Але па факце гэта было тое самае, што ў сітуацыі, калі ўначы гарыць дом, не будзець людзей у тым доме, хай спяць далей. Чаго ім сон псаваць? Але ж інфармацыя ўсё адно выйшла вонкі, як ні круці. І атрымаўся такі парадокс. Спачатку раслі чуткі, іх ставала ўсё болей. Родныя ліквідатараў пераказвалі тое, што пачулі ад тых, хто там быў. Стала вядома і пра адселеныя вёскі, і пра тое, што робіцца ў лікарнях. І ўрэшце праз чуткі паўстала карціна яшчэ больш жахлівая за рэальнасць.
Так, і калі ўжо дзяржава пачала адкрываць праўду, ёй ніхто не верыў, бо рэпутацыя той дзяржавы была цалкам зруйнаваная. Чарнобыль – гэта ўсяго толькі фінальны элемент доўгага ланцужку хлусні, якой з год у год кармілі людзей. Пра рэпрэсіі, пра вайну, пра калектывізацыю, пра тое, як мы дагналі і перагналі захад. Гэта ўсё хлусня, а палітбюро – паталагічныя хлусы. І атрымліваецца, што асаблівага сэнсу хаваць інфармацыю не было? Не было, але звычка мацней за розум. Міжволі, тут напрошваецца аналогія з нядаўным мінулым. Нічога страшнага не адбываецца, без панікі, гэта ўсё чуткі, ўсё пад кантролем, хадзіце гуляйце, лікуйцеся гарэлкай і трактарам. Гэта ж гісторыя пра ковід, правда? Маштаб іншы, але сутнасць тая самая, бо с намі тот, хто все за нас решит. Прычым, як цікава супала, на пачатку 90-х пра Чарнобыль казалі, голасна казалі, а ўжо з 95-го году ільготы ў ліквідатараў і ахвяраў пачынаюць забіраць. Грамадскі транспарт, бясплатныя рэцэпты, пенсіі, год за годам. Нібы людзі з часам стаюць здаравейшымі, а не наадварот. У 2021 годзе колькасць населеных пунктаў у зоне забруджвання чароўным чынам скарацілася на 171. У 2025 годзе плошча забруджаных тэрыторый зменшылася з 23% да 12%. І ўрэшце ўлады ліквідавалі камітэт «Дзеці Чарнобыля», які 37 год дапамагаў дзеткам, у тым ліку паездкамі за мяжу на лекаванне. То бок праблемы няма. І жыта ў тых раёнах можна расціць, і малочку рабіць. Беларусь, як у той песні, самае чыстае место на глобусе. І гэта страшна. І страшна не толькі ў ракурсе тых людзей і тых тэрыторыяў, якія ўжо пацярпелі. От так думаеш, калі, не дай Бог, зноўку нешта лясне, то зноўку ўлады будуць усё хаваць? Тады казалі, што гэта голас Амерыкі, всё в рот. А зараз кажуць, што гэта тэлеграм-каналы і лялькаводы вас накручваюць. Вы, галоўнае, хадзіце далей на работу. Бо гэта і ёсць вяртанне савецкай сістэмы. Не толькі Леніны на плошчах, а сам падыход, калі чалавек каштуе менш за рабочую спецоўку, бо спецоўка мае інвентарны нумар і кошт, а чалавек не. Вы выполнили поставленную задачу. Выполнили на отлично. Все вы награждаетесь премией в 800 рублей. Служу Советскому Союзу. Спасибо. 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 Служу Советскому Союзу. Спасибо. Зразумела, што 26 красавіка мае быць днём нацыянальнай жалобы. Трэба вяртаць льготы, трэба рабіць незалежныя маніторынгі і даследаванні, дзе можна жыць, дзе не, якія наступствы гэтай бяды. А што яшчэ? На жаль, гэта ўсё не будзе мець сэнсу, пакуль не зменіцца самая дзяржава. Чыноўнікі колькі заўгодна могуць біць сябе ў грудзі, што Чарнобыль іхны боль. Але пакуль чалавек не стане галоўнай каштоўнасцю ў краіне, усё гэта словы на вецер. А вы як думаеце, шаноўныя? Як нам пазбегнуць, крый Божа, новых Чарнобыляў? Пішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна, і будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. Сустрэнемся. Пакуль.